Umiłowane u Chryście Panu, braty i siostry, dorogie diecezjanie. Пасля дзён цемры, мукі і смерці на крыжы, пасля таго, як быў пакладзены ў магілу, Христос паўстаў, яснеючы бляскам славы. Христос уваскрос жыве. Першым ён аб'явіўся жанчынам Пятру апосталам, а калі яны ад радасці яшчэ не верылі і дзівіліся, Езус пераканаў, што гэта ён перад імі, спажываючы прыгатаваны пасілак. Аднак хіба найбольш кранальнай для апосталаў стала тая сустрэча вечарам першага дня тыдня там, дзе яны былі зачыненымі дзвярамі за страху перад яўрэямі. Збаўца прыйшоў, стаў пасярод іх і сказаў: «Супакой вам». Браты і сёстры, паўстаннем з памерлых Езус пацвердзіў вялікую таямніцу веры, што сапраўды з'яўляецца Богам чалавекам. Ён чалавек, таму змог памерці за нас. Ён Бог, таму змог уваскрэснуць. Уваскрэсенне – фундамент надзеі, якая так неабходна ў сітуацыі, калі разнастайныя турботы урываюцца ў нашае жыццё, асабліва клопат аб заўтрашнім дні, калі пагроза страта ці адсутнасць працы. Уваскрослы Пан усіх нас захвочвае сваёй любоўю і гаворыць: «Не бойцеся, я з вамі. Я застаюся з вамі па-новаму. Пад постацямі хлеба і віна стаў для вас спажыткам, які дае жыццё». Дарагія диецезяне, у моцы Христа укрыжаванага і уваскрослага, валадара сусвету, прыміце найлепшыя велікодныя пажаданні, супакою, ласкі, надзеі, благаслаўлення. Давайце дазволім, каб Збаўца валадарыў у нашым жыцці. Радасных свят!